Прывітанне, паважаныя слухачы, гледачы гэтага стрыму. Мы знаходзімся ў студыі Еўрарадыё, я Марыя Вайтовіч. Думаю, што настане час, і мы абавязкова сустрэнемся з папам рымскім, заявіў Александр Лукашенко падчас гутаркі з прадстаўнікамі рэлігійных канфесій. Мерапрыемства павінна было адбыцца яшчэ да так званых прэзідэнцкіх выбараў, але відавочна ад граху далей кіраўнік Беларусі перанёс яго на 10 лютага. Падрабязней пра тое, што адбывалася на гэтай сустрэчы, пра заявы, якія былі агучаны, мы паразмаўляем сёння з тэалагіняй, эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і праваабароны Наталья Васілевіч. Прывітанне, спадарня Наталья. Вітаю вас таксама. Вы, калі ласка, задавайце свае пытанні, а мы пачнем. І перад тым, як пачаць размаўляць менавіта пра гэтую сустрэчу, у мяне будзе такое, напэўна, агульнае пытанне беларусу, якое такое вітае ўжо шмат гадоў у галавах шматлікіх людзей, і я вельмі часта гэта чую. Вось што адбываецца, чаму Бог, які справядлівы ўсё бачыць, дапусціў чарговы тэрмін прэзідэнцтва Лукашэнкі. Ці можаце вы неяк паразважаць на гэтую тэму? Я разумею, што пытанне вельмі агульнае, але яно балючае, людзям хочацца справядлівасці, і яны звяртаюцца да Бога. Так, Зміцер Лукашук, до речі, мне таких питань не задавав, боявся. Ось, але добре порозмовляю на теологічне питання. Супер. Так, ну, увогуле гэтае пытанне датычыць таго, чаму увогуле ў свеце існуе зло. І, як мы ведаем, зло існуе таму, што мы, людзі, робім гэтае зло. І не всякае наше зло Бог адразу спыняе. І зло прыводзіць да смерці ў людзей, да розных пакутаў, да несправядлівасці, да прыгнёту. І мы у гэтай вось, мы як людзі, як все чалавецтва, мы вучымся жыць і станавіцца лепшымі людзьмі і рабіць так, каб наше грамадства, наша палітыка, наша эканоміка, наша культура і ўсё, што вакол нас, станавілася лепшым, больш набліжаным да таго, што Бог для нас прадугледзеў, да таго, самі станавіліся лепшымі, больш падобнымі на Бога, з ягонай любоўю да чалавека, з ягоным справядлівым характарам, з ягонай вось такой міласцю, жаданнем прабачаць людзям і дапамагаць людзям. На жаль, у нас гэтага не атрымліваецца. І мы можам пачуць таксама, што от здавалася, ў 20-м годзе людзі абудзіліся, людзі праявілі вельмі шмат салідарнасці адзін з адным. Яны, вось гэты мірны пратэст наш, так, пра які многія нават рэлігійныя лідары казалі пра тое, што ў нейкі момант жанчыны ў белым, такі безабаронныя жанчыны, якія выйшлі супраць гвалту, яны на пэўны час гэты гвалт спынілі. Аднак пазней ён зноў набраў сілу і зноў увайшоў у гэтую стадыю, і пачалося знішчэнне проста ўсяго, што мы здабылі у час мірнага пратэсту, у час дапамогі у ковід, у час таго, як людзі з Беларусі вазілі ваду з Уручча там на Каменную горку і у бутэльках проста ў метро. І гэта проста паказана на тое, што ў свеце все яшчэ ідзе гэтае супрацьстаянне добра і зла. Часам зло мацнейшае, часам добро все роўна перамагае, але зло мацнейшае, оно бывае толькі ў такіх знешніх праявах. Вось гэты прыгнёт, альбо вось гэты здзекі, гвалт, гэта вось знешнія праявы. Таму яно здаецца, што яно мацнейшае, яно можа задамінаваць, яно можа прымусіць, яно можа прынізіць, яно можа вось так быць такім, здавалася, такое чорнае воблака, ну там ці чорная дзіра, хутчэй, нешта такое моцнае, што цісне, што мае вось гэты патэнцыял да ціску. А добро, яно здаецца кволым, яно здаецца як дзьмухавец такі, да, які там расце пры дарозе, падзьмуеш, і ўсё гэтыя пялёсткі ягоны разляцяцца.
гэты вось і насенне з парашуцікамі, так вось такі вобраз кволасці, і здаецца, што калі параўнаць вось гэты мод зла, а зло яно заўсёды грунтуецца менавіта на дамінаванні, на прыгнёце, на фізічнай нейкай моцы, на гвалце. А гвалт ён магчыма толькі тады сапраўды, калі вот гэтыя рэсурсы гвалту вялікія. А дабро здаецца кволым, уразлівым, і што яно нічога не можа. Але ўнутрана, на ўзроўні ўнутранага жыцця, зло – гэта заўсёды слабасць. Там, дзе ёсць зло, гэта слабасць чалавечага духу, гэта слабасць чалавечай душы. А там, дзе ёсць дабро, гэта моц. Таму што калі гэтая кволасць, вось гэтая безабароннасць, яна перамагае вось гэтую чорную хмару, гэта як святло, так здаецца, маленечкае святло, маленькая свечка, а можа асвяціць цемру, якая здаецца, начная цемра, рэж яе, такая здаецца, што ты нічога не бачыш у ёй. А вось святло, кропелька святла, яна можа змяніць усю атмасферу. Вось так і дабро са злом. Таму так, зараз мы бачым дамінаванне зла. Мы упускаем таксама гэтае зло ўнутр сябе. Таму што вельмі цяжка, калі ты сутыкаешся са злом, захаваць вось гэты ўнутраны спакой, любоў і не пераключыцца, не зрабіць так, каб дамінавала жаданне адпомсціць, жаданне ўзяць рэванш нейкі, так, жаданне пакараць, жаданне разбурыць. І таму, мне здаецца, ўсё гэта можна ў такім філасофскім сэнсе разглядаць, але кожны для сябе. І заўсёды пра гэта кажуць хрысціяне, пра гэта кажа царква, пра гэта кажа Біблія, тое, што насамрэч вось гэтыя змены, яны пачынаюцца знутры, яны пачынаюцца з унутранага вось гэтага жыцця, з жадання, нават маленькія справы добрыя, яны супрацьстаяць гэтай дыктатуры. Любая салідарнасць. Чаму рэжым змагаецца менавіта вось з праявамі салідарнасці, з тымі, хто напісаў адзін ліст палітвязню, тых, хто дапамогу, збіраў пасылкі. Што вам шкада, калі чалавек там з'есць цукеркі Алёнка, допустим, што парадуецца гэтым цукеркам. Чаго вы пераследуеце гэтых людзей, якія хочуць парадаваць палітвязня? Не, таму што любая праява салідарнасці, маленечкая праява салідарнасці для рэжыма, гэта ўжо вялікая рызыка. Гэта штосьці страшнае, што можа яго разбурыць. Менавіта так, як вось гэты дзьмухавец, які расце, так, ён можа прабіцца праз асфальт. Колькі мы бачылі, так, што дзьмухаўцы, здавалася, такія кволы, яны прабіваюцца праз асфальт. І альбо там, як Макс Знак казаў пра бульбу, якая там ляжыць, якую пахавалі, якая уваскрасае, становіцца насеннем для новага ўраджаю. Таму так, чаму Бог у нас пасеяў вось гэтыя збожжы, гэтыя зярняткі добра, і наша задача іх неяк у сабе гадаваць, угнаяць, паліваць, абараняць ад таго, каб іх паклевалі там якія-небудзь птушкі. Так, і я думаю, што ў выніку гэта ж не канец гісторыі. Тое, што цяпер Лукашенко пры ўладзе, тое, што столькі людзей пакутае, это не канец гісторыі. Гэта сярэдзіна ці, можа, пачатак гісторыі, што ўсё роўна мы прыйдзем да таго, што да новай Беларусі, і той, якой мы яе бачым сёння ўжо, той, якой мы хочам збудаваць, гэта стане нашим гэтым натхненнем, і я думаю, што мы да яе дойдзем. Вы правильно сказалі наконт таго, што дабро трэба гадаваць, усё не робіцца за кароткі час. Але вось я узгадваю такую сітуацыю яшчэ шмат гадоў таму. У сябру нашай сям'і загінула дзіця. І калі ягоныя бацькі размаўлялі са святаром, вось што ж зрабіла гэтае дзіця, маленькае зусім, што яго трэба было пакараць, якія грахі. Святар сказаў, што мы часта пакутваем, і у нас нейкія страты прыходзяць, так, у нашае жыццё, менавіта не праз тое, што дзіця быў вінаваты, так, а за грахі, прыграшэнні ягоных, напрыклад, бацькоў. Што зрабілі гэтыя людзі, якія ўжо столькі гадоў, яшчэ далёка да Лукашэнкі, так, у нас такая складаная сітуацыя на тэрыторыі Беларусі, што зрабілі гэтыя людзі,
што столькі гадоў трэба нешта рабіць, неяк даказваць, што мы добрыя. Сапраўды ж в Беларусі шмат добрых людзей, да, мы гэта бачым і бачылі, да, колькі можна трываць вось тое, што адбываецца, да, і ўсё роўна дапамагаць, і ўсё роўна насуперак разумець, што могуць пасадзіць, і ўсё роўна дапамагаць. Няўжо людзі, такія дрэнныя людзі жылі на тэрыторыі Беларусі? Чаму гэта так доўга працягваецца? Ну, паглядзіце, так, ну, як бы Лукашенко ж не зваліўся з неба. Не Бог же нам паслаў Лукашенко, сказаў, вось вам будзе прэзідэнт, я яму яго выбраў. У 94-м годзе мы выбралі Лукашенко. Так, не кожны з нас, але беларускі народ Лукашенко выбраў. Многія гады, калі Лукашенко займаўся рознымі непрыгожымі рэчамі і уціскам, і пераследам людзей, і мы ведаем тых палітыкаў, якія загінулі. Колькі, і ведаеце, я калі ў 2019 годзе апошні мой такі мітынг старого часу, так, адбыўся ў 2019 годзе напярэдадні Новага года. Это был 31 снежня, якраз перад 2020 годам, тады былі мітынгі супраць вось гэтых пагадненняў з Расіяй, нейкіх там сакрэтных пратаколаў. І людзі выходзілі, і я тады памятаю, што вось мы выйшлі, каля галоўпаштамта расцягнуліся, кожны там праз 3 метры адзін ад аднаго стаіць. І я на гэта ўсё гляжу, у мяне там бутэлькі шампанскага яшчэ ў заплечніку, таму што Новы год. І я на гэта гляжу і думаю, ну ўсё. Ну, як бы мы, беларусы, мы просто аддаем сваю краіну, мы всім пофіг, да? Ну, вот Новы год, там, хулі Пасха, як казаў Павел Северинец, вот, у нас хулі Новы год, мы, вот, святкуем, а тое, што, можа, заўтра Беларусі не стане, ну, гэта без розніцы нам, так? І вось гэты настрой пра тое, што абы вот там маё асабістае жыццё было добрым, жыццё маёй сям'і, жыццё маіх дзяцей. Мы там людзі давалі хабары, людзі удзельнічалі ў фальсіфікацыях. Вы уяўляеце, які гэта колькасць людзей, якія удзельнічалі ў фальсіфікацыі выбараў, колькі сярод іх настаўнікаў, гэты настаўнікі вучаць дзяцей тым, якімі быць грамадзянамі. І вось гэты як бы кумулятыўны грэх і удзел добрых людзей у злых справах, ён як бы вот і нарос. Ён, ну, зло ж яно не бярэцца, ну, там таксама не з неба падае і не з-пад зямлі вылазіць, да? Вот мы гэтую энергію зла мы падкормліваем, да? Падгадоўваем самі таксама сваімі дзеяннямі, сваімі думкамі, удзелам у чорных справах. І, безумоўна, потым, калі мы прыходзім у сябе, апрытомнілі раптам у ковід, мы зразумелі, што такое жыццё, што такое смерць, што такое дапамога, дзе і наколькі мы моцныя. Таксама гэта было адкрыццё для нас, што мы моцныя нашмат. І але вось гэта мы накапілі ўжо з гэтае зло рознае. Так, было сярод беларусаў вельмі шмат добрых людзей, і вельмі часта людзі імкнуцца адзін аднаму дапамагаць, яны не думаюць пра сваю нейкую выгоду, так, яны прапануюць, нават могуць пацярпець там нейкія такія негатыўныя наступствы для сябе, для того, каб дапамагчы чалавеку. Гэта шмат сярод беларусаў такіх людзей. Але ўсё роўна, вот адной рукой, у нас правая рука і левая, адна другая не ведалі, што яны робяць. Вось, адной рукой мы сапраўды рабілі добрыя справы, іншай рукой мы падтрымлівалі зло. Ну ўсё, мы аддалі яму сваю энергію, мы аддалі яму сваю кроў. І потым гэта не значыць, што ёсць нейкі менавіта такі вот гэты чалавек зрабіў зло, і Бог яго пакараў там, альбо там ягоных дзяцей. Не, такой як бы няма наўпростай лініі там імплікацыі, прычынна-выніковай сувязі у духоўным свеце, але ёсць ўсё роўна вось гэтая сувязь з тым, што зло расце, і чым больш мы, нават калі ў прыватным жыцці мы зрабілі нейкае зло, яно павялічылася, вось ягоная колькасць увогуле ў свеце павялічылася. Таму я думаю, што нашы пакуты
гэта ну як бы цяжка пра гэта казаць, але мы я не хочу сказаць, што нашы пакуты заслужаныя, што вось цяпер мы павінны пацярпець, а церпяць жа, паглядзіце, якія людзі церпяць, людзі лепшыя людзі церпяць, людзі, якія магчыма не ўдзельнічалі ў гэтым зле, яны просто ну больш такія, не ведаю, можа для зла з'яўляюцца больш прывабнай нейкай такой ну, калі мы уяўляем зло як монстра, як я апісала, да, які хоча паесці, пажраць усё вакол сябе, яны вось гэтую харчаванне для яго уяўляюць найбольш прывабнае. Вось, дарэчы, мне вельмі спадабалася, да, тое, што вы згадваеце пра тое, як шмат беларусаў умеюць падтрымліваць адзін аднаго, так, і прыклады з гэтай вадой, да, так, калі ковід быў, так, калі людзі там збіраліся, шылі там тое, чаго не хапала, збіралі грошы, так, і ўсё гэтак далей. Вось была гэтая салідарнасць, я думаю, што нам усім варта узгадваць гэта і сапраўды неяк падтрымліваць, як бы цяжка не было, так, ну, вось. Але тым не менш, я упэўнена, што таксама мы пра гэта ўжо трошкі паразмаўлялі, тое, што людзі стаміліся, і якімі б добрымі людзі не былі. Часам нават вельмі веруючыя людзі. Я чую пра тое, што ніводная рэвалюцыя не была без крыві, і ўсе гэтыя мірныя пратэсты, так, мы пабачылі адзін аднаго, мы пабачылі, што мы умеем рабіць без зброі, але ўсё ж такі такое зло, з такім злом трэба змагацца толькі вось са зброяй у руках. Як вы да гэтага ставіцеся? І ну вось ёсць жа такое паняцце, так, абараняць радзіму, нейкі свяшчэнны абавязак, свяшчэнны доўг. Ну, мы гэта чулі. Я разумею, што гэта прыдумалі людзі, ці не, вось. Таму што рыторыка такая гучыць і гучыць вельмі часта. Так, ну яно зразумела, адкуль гэта рыторыка бярэцца, і людзі разглядаюць узброены супраціў не як нешта такое, што мы б хацелі, гэта так па-геройску, гэта было б так супер, мы б такія прыгожыя выйшлі там з нейкай зброяй і паказалі б ім усім, мы б праявілі б сілу, а яны б былі перад намі слабакі. Ну, насамрэч, вось калі настрой такі, калі мы просто хочам быць прыгожымі героямі са зброяй і ну, наводзіць парадачак, скажем так, гэта ну, не вельмі добрая матывацыя. І нават паглядзіце, спадар Дмітрый Шчыгельскі неяк быў, я звяртала на гэту увагу, я так звычайна его не глядзела, а тут раптам на Еўрарадыё, я думаю, з Лукашуком, чаму не паглядзець Шчыгельскага. Вось, і ён казаў пра то, яму задаюць пытанне, так, а ці зойдзе наш полк Каліноўскага на тэрыторыю Беларусі, каб вызваляць Беларусь ад рэжыма і ад вось гэтага гвалту і прыгнёту. А ён кажа, што гэта самае горшае, што можа здарыцца для нас, што мы зойдзем туды са зброяй і пачнецца грамадзянская вайна. І ну, што кроў, якая праліецца паміж людзьмі аднаго народа, калі гэтая кроў праліецца і калі будзе шмат ахвяраў, калі людзі загінуць, гэта яшчэ не значыць, што мы прыйдзем да дэмакратыі. Так, можа, мы скінем Лукашэнку, але, магчыма, на многія гады і дзесяцігоддзі мы пазбавімся магчымасцю збудаваць вось гэтую новую Беларусь на вось гэтых прынцыпах дэмакратыі, павагі да жыцця чалавека, павагі да годнасці чалавека. Таму што гвалт, у яго ёсць такая, ну, чаму вот ёсць эти пасттравматычныя сіндромы, якія называюцца, якімі гэты сіндром тычыцца не толькі тых, хто перажыў гвалт, але тых, хто удзельнічаў у гвалце як агрэсар, а таксама тых, хто назіраў за гэтым гвалтам. І мы так ужо вельмі траўмаваныя тым, што мы назіраем за Украінай, за тым, што адбываецца в Украіне. Дарэчы, в Украіне, калі пачытаць спікераў украінскіх, так, якія яшчэ там 2 гады, яны казалі, што трэба змагацца, трэба ну, спыніць агрэсію Пуціна, сёння ўсё больш і больш галасоў, з гэтых стомленых галасоў. Вось вы кажаце, мы стаміліся ад таго, што мы не перамаглі, і вінавацім сябе, што мы просто не ўдзельнічалі ў гвалтоўным перавароце
украінцы многія зараз яны пакутаюць ад таго, што вайна працягваецца, яна таксама не прыносіць жаданай перамогі. І колькі людзей гіне, так, многія пераасэнсоўваюць, пераацэньваюць, так, трэба абараняць сваю зямлю, але што зараз важней? Адваяваць там тыя тэрыторыі, спыніць Пуціна, альбо захаваць тых людзей. Ну, такая дылема, ну, страшная дылема, перад якой людзі стаяць. І многія кажуць, што можа, ну, як бы лепей там аддаць нейкія тэрыторыі за тое, вось, не аддаваць просто за тое, каб гэтую лінію фронта трымаць і працягваць вось гэтую вайну да бясконцасці. І колькі маладых людзей украінскіх загінула, колькі, ну, таленавітых, выдатных людзей. І тут, ну, ты ніколі не ведаеш насамрэч, так, дзе вось гэтыя правільныя дзеянні. Безумоўна, калі чалавек ну, адчувае, што яму трэба абараніць слабых, абараніць сваіх суграмадзян, жанчын, дзяцей, ну, не толькі жанчын, дзяцей, мужчын таксама, то, ну, конечно, его ніхто не асудзіць за тое, што там чалавек узяў у рукі зброю, таму што многія людзі, яны бяруць у рукі зброю не таму, што яны такія мачо, якім падабаецца гэта ўсё, так, а яны бяруць, яны вымушаны браць, яны вымушаны у гэтае зло уваходзіць, і гэтае зло, оно ўсё роўна траўмуе, і мы для нашага рэгіёну, так, Путін вінавата расійская агрэсія. Але што мы сёння можам рабіць? Як сёння што будзе адбывацца? Гэта вялікае пытанне. І бачыце, вот в Украіне многія пераасэнсоўваюць гэты досвед, уже заходзячы з новага страшнага досведу, які людзі набылі. Многія яшчэ больш азлабляюцца. Ну, у прынцыпе, і гэтых людзей можна зразумець, таму што пакуты невыносныя, страшныя. Тое, што адбываецца, это з маральнага гледзяща і з любога іншага гледзяща чалавечага, это просто страшна. Вось. Але, тым не менш, ну, як бы развагі розныя ёсць на гэты конт, і я думаю, што нам, беларусам, таксама трэба пра гэта разважаць. Але, ну, як бы, мы, бывае, так разважаем вот у такім сферычным вакууме, так, а вот што было б, калі б там тое, мы ўжо не будзе 20-го года. Всё, 20-й год скончыўся. Мы там былі вось такія. Мы не павінны абясцэньваць сябе, мы не павінны абясцэньваць тое, што было. Ну, як бы, это несправядліва будзе не для тых людзей, якія там удзельнічалі, не да нас саміх, хто ў гэтым усім удзельнічаў. Гэта, ну, гэта не зневага, гэта просто, ну, як бы, той, хто упаў, яшчэ яму паддаць ногой, так? Вось, але, на мой погляд, мы павінны, ну, як бы, ганарыцца нават гэтым, мы павінны шукаць тыя пазітыўныя аспекты таго, што было, неяк вось іх у сэрцы трымаць, таму што, дарэчы, я магу сказаць, што для многіх краін вось у нацыянальнай ідэі, дарэчы, добра, Зміцер Лукашук таксама паслухаў нас, што ў нацыянальнай ідэі адзін з такіх ключавых момантаў і ядро у нацыянальнай ідэі гэта не тая бітва, у якой мы перамаглі, а якая-небудзь трагедыя, якая нас з'яднала на нейкім іншым узроўні, нейкім іншым чынам, не гераічнае штосьці, там, напрыклад, у сербаў гэта косаўская бітва, там, дзе мы праявілі свае лепшыя якасці, свой лепшы характар. Так, мы не перамаглі, але я ўпэўнена, для мяне гэта відавочна, і пра гэта казалі, дарэчы, у 20-е гады, ну, все, многія, пра тое, што, ну, гэта цуд, тое, што адбылося ў Беларусі, тое, што не чакала. Ну, як я кажу, в 2019 годзе мне здавалася, все, мы страцілі, нічога не будзе, все, конец. Вось гэта ўжо конец. І тут вот здавалася конец, але якраз на гэтым пустым месцы, дзе нічога не павінна было ўжо нарадзіцца, так, нарадзілася нешта настолькі магутнае, што мы не маглі гэта асэнсаваць нават своечасова. Ну, я толькі хацела сказаць, вось вы трошкі вас пераб'ю, так, бо калі мы размаўлялі, вы ў нейкі момант сказалі, што вось вы кажаце так, што мы не перамаглі, так? Наадварот, я ўпэўнена, што перамога яна не можа быць, не можа, напэўна. Не, трэба пра гэта яшчэ празважаць, але такой агульны, скажам так, на той час мы дакладна перамаглі ў тым, што мы пабачылі адзін аднога, мы пабачылі, як натоўп ператварыўся ў народ.
Гэта было моцна, прыгожа, мы пабачылі, якімі мы маемся, так, і Нечакана, галоўнае было. Ну так, усе думалі, што вось у мяне ёсць такія сябры, а тут уся краіна амаль такіх сяброў, так, і гэта вельмі моцна, гэта так, гэта вельмі важная перамога, і, напэўна, трэба трохі падытожыць гэтую частку нашай размовы, так, ужо напэўна, самае галоўнае, чаго мы дамагліся, так, на той момант, вось гэтай кансалідацыі, яе трэба падтрымліваць, быць разам, не сварыцца, правильно кажу? Так, ну гэта цяжка. Старацца, як бы гэта цяжка. Мы расплачваем гэта то, што ў нас было, так, зараз. Так. Вось, на жаль, праз 5 гадоў срачы, бульбасрачы, так званыя нашы, так, гэта сапраўды, ну, тое, што нас раз'ядноўвае. Вот. Ну, безумоўна, цяжка увесь час падтрымліваць гэтую інтэнсіўнасць, якая была тады. Мы не можам, мы расчароўваемся, мы у сабе ў першую чаргу расчароўваемся і шукаем вінаватых, і стаміліся, і хочацца ўжо чагосьці пазітыўнага. Але я скажу апошняе, што калі Христос быў укрыжаваны і памёр на крыжы, і быў пахаваны, і яго засунулі гэтым каменем, так, закрылі, які, каб не скралі ягонае цела хаця б. Всё, апосталы разбегліся, ніхто ўжо не верыў. Всё, канец, гэта быў канец гісторыі. Вось, а аказалася, што гэта толькі пачатак гісторыі, што васкрэсенне Хрыста праз 3 дні адбылося. І гэта стала новым пачаткам, ну, нейкай новай супольнасці. Я думаю, што многія перамогі, яны так і адбываюцца, што, ну, адбываецца нешта такое, і трэба вось гэты час неяк перажыць, падтрымліваючы адзін аднаго, з надзеяй, з верай у будучыню, з чаканнем таго, што мы скарыстаемся магчымасцю, скажем, калі яна адкрыецца, вось з такім эсхаталагічным, скажем так, чаканнем, вось, і што гэтая перамога будзе. Можа, яна будзе не ў той форме, якой мы чакаем, так? Можа, ну, штосьці зменіцца, але гэта будзе ўсё роўна лепшае, чым мы можам нават сабе ўявіць. Перайдзем, гэта была такая светлая частка нашага эфіра, перайдзем да цёмнай. Літаральна учора састаялася такая сустрэча Лукашэнкі з прадстаўнікамі 8 канфесій у Беларусі, на якой было шмат розных заяваў, і адна з іх тычылася Украіны. Вось, ён там узгадаў, што часам гэтыя з'ехаўшы, так, кажуць, што вось людзі ў Беларусі там не хочуць вайны. Ён кажа, што так, вось я, ну, спрабаваў сказаць, што я прыслухоўваюся да таго, што чаго жадаюць людзі ў Беларусі. Гэта быў адзін такі пункцік момант, так, але пасля ён раптам перайшоў на Пуціна і сказаў, што вось Пуцін нешта там не чуе, вось, і ён не ўмее размаўляць з людзьмі, то бок, не, мы робім тое, што хочуць людзі, так, але часам ім трэба вось нешта тлумачыць, і вось такі быў нейкі намёк на Пуціна, што ён нешта там не патлумачыў. Што адбываецца, які месседж Лукашенка спрабуе данесці праз сваю рыторыку? Я не ведаю, шчыра кажучы, у Лукашэнкі ёсць толькі адна мэта – выкруціцца. Вот уся ягоная палітыка з 94-го года, яна вакол гэтага пабудаваная. Вось тут выкруціцца так, вось тут выкруціцца гэтак, памяняць пазіцыю, вось гэтая мнагавектарнасць, якую там прыдумалі, потым паварот зноў да Расіі. Ну, насамрэч, Лукашенко не з Расіяй, ні з кім, ні з любой сацыяльнай групай не мае вот такой, у яго як бы няма ідэнтычнасці сапраўднай, то есть у яго няма каштоўнасцяў, на якіх ён грунтуецца. У яго ёсць толькі палітычны момант. І ёсць задача утрымаць уладу, выкруціцца, нешта для сябе выгадаць, усядзець на гэтых 2 крэслах, кагосьці там падмануць, кагосьці абкруціць, на кагосьці націснуць і неяк проста, ну, максімальна захаваць сваю ўладу. Вось, таму ён і з Пуціным, ну, ён, канешне, не хоча, яму лішнія праблемы не трэба, так? Ён не хацеў бы ні вайны, ні ўсяго гэтага, тое, што адбываецца. Яму прасцей было б быць таксама прызнаным усімі, але, ну, тут, бачыце, супярэчлівасці адбываюцца. Немагчыма, калі ты выкручваўся на мінулым этапе з Пуціным такім чынам, што у цябе ногі закруціліся, так, пакуль ты выкручваўся, то, ну, ўжо
як бы трэба заходзіць з рэчаіснасці, што ну не асабліва ты можаш цяпер супрацьстаць Пуціну і сказаць: не, я не пушчу войскі расійскія на сваю тэрыторыю, каб яны заходзілі в Украіну з Беларусі. Не дазволю, каб тут самалёты ўзлеталі, якія несуць гэтыя балістычныя ракеты. Так, ну, калі б ён мог гэта сказаць, ён не можа гэтага сказаць. Таму ён размаўляе вось у сваёй такой манеры, так звычайнай, так? Ну, ён же не з рэчаіснасцю, у яго вот это, как на Беларусь готовилось нападение, да, ему треба было хоть как-то оправдаться. И он сам разумел, что это трэш, то, что отбывается, и ему треба было оправдаться, придумать, что там какое-то нападение готовилось с Украины, и он может показать, где, да. Тому, ну, ему, конечно, ему не то, что соромно, ему просто, он разумеет, что он заўсёды некая невыкрутка такая, да. Вот он хочет выкрутиться, а его не выкрутка. И он, как бы, спрабуе блефовать, маніпуляваць, падманваць і лгаць просто вот у вочы, там, колькі ён шмат, да я такого ніколі не гаварыў, да, вот это его любимое, да я такого не гаварыў. Вот, хотя цытата была там 2 тыдні перад тым. Таму ён, ну, гэта ягоны стыль палітыкі такі. Вось, таму што там за ёй стаіць? Нічого. За ўсёй палітыкай Лукашенка стаіць толькі жаданне выкруціцца вот у гэты цяперашні момант. Вось. І, дарэчы, пра гэтыя вот сустрэчы ён кажа, што вот яна павінна была адбыцца перад выбарамі, але мы перанеслі. Ну, на самой справе, напэўна, перанеслі выбары просто раней. Таму так атрымалася, што сустрэча была у тую ж дату, просто дата сама гэта апынулася пасля выбараў, хаця павінна была быць да. Вось. І просто неяк патлумачыш, навошта гэтая сустрэча ўвогуле патрэбна. Ну, навошта гэтая сустрэча была патрэбна, по вялікім рахунку, што мы даведаліся новага з гэтай сустрэчы? Нічога не даведаліся новага. Што прадстаўнікі канфесіі маглі данесці да Лукашенка са свайго боку, сваіх патрэбаў нейкіх, сумневаў у перыяд перарэгістрацыі, у перыяд рэпрэсій супраць святароў гэтых канфесій. Так, нічога яны не змаглі данесці. Ім это была просто, ну, як бы пратакольная сустрэча, дзе трэба было адным вось так пакрасавацца, а другім перад імі вось так пакрасавацца. Усё, пакрасаваліся, фотачак зрабілі, ніякіх сенсацый не адбылося. Чарговы раз вот з этой сустрэчы з папам рымскім, это ўжо, ну, як бы, я не ведаю, як у людзей просто прыступы смеха ад гэтай чарговай сустрэчы з папай рымскім. Ну, дарэчы, вось Лукашенко сказаў, што ён марыць пра гэтую, там, што ў яго, што ён спадзяецца, што гэтая сустрэча ўсё ж такі адбудзецца, так? І што ён вельмі паважае папу рымскую. Навошта ён увесь час вось гэта ўсё кажа? Што яму ад папы трэба? Да не ведаю, што фотачкі, селфі, ну, што ім ад папы трэба. Бачыце, ён ўжо з папам сустракаўся, да? Сустрэцца з папам насамрэч это не такая складаная рэч. Калі б Лукашенко сапраўды хацеў сустрэцца, ён бы ўжо заўтра мог з папам рымскім сустрэцца. Но, відаць, ці ён так не вельмі хоча, вот, ці яму нешта замінае з папам рымскім сустрэцца. Гэта невядома. Ось, відавочна, ён... Хаця, канешне, для нас гэта таксама добры знак, скажем, тое, што Лукашенко увогуле пра гэта ўспамінае і пра гэтае сваё жаданне, таксама пратакольнае жаданне ўзгадвае, ну, тым больш, што стасункі паміж рэжымам і Ватыканам, яны развіваюцца. Мы не можам гэтага адмаўляць. Адкрываецца ў гэтым годзе амбасада у Ватыкане. Аднак з нунцыем, вот я вам абяцала нунцыя прадставіць ужо на сённяшні дзень, расказаць, вот, а тут аказалася, што яго ўсё яшчэ няма. І вось гэты перыяд паміж тым, як стары нунцый з'ехаў, гэта адбылося паўгады таму, фактычна, і да таго, як прыехаў новы нунцый, ну, нейка працяглая занадта перыяд. Што гэта? Гэта Лукашенко узгадняе з Ватыканам? Яму не падабаюцца ўсе тыя кандыдатуры, якія Ватыкан прапануе? Ён выстаўляе нейкія ўмовы, што хай нунцы будзе вось такі і робіць то і гаворыць вось гэтае? Таксама не ясна. То бок з папам, як і з усімі іншымі, Лукашенко, да, тут ён сказаў, што мой любімы папа, такой прекрасны, ён за бедных, я хочу з ім сустрэцца, а сам гэтаму папу дурыць голову і кажа, там, па-першае, трымаючы ў закладніках святароў каталіцкай царквы,
трымаючы ў закладніках чырвоны касцёл і ягоную супольнасць, так, чырвонага касцёла, уплываючы на тое, хто будзе біскупам, хто будзе кіраўніком каталіцкага касцёла. Вы памятаеце, так, як Лукашенко не пускаў Тадеуша Кандрусевіча у Беларусь, так? Ну, папа, ну, для папы, можа, ён не настолькі сімпатычны персанаж, з якім ён хоча сустрэцца асабіста, вось, але, канешне, сустрэўся б з ім, як ён сустракаецца з любымі палітычнымі дзеячамі. Вось, і Мне, дарэчы, учора, калі я слухала ўсе гэтыя заявы, так, ягоныя менавіта, мне было цікава назіраць за рэакцыяй за вачыма, так, людзей, якія прыйшлі на гэтую сустрэчу. Выбачаюся. І ну так, і ў мяне тыя ж самыя думкі, якія вось вы агучылі, што колькі людзей сядзіць, колькі былі вымушаныя з'ехаць з краіны. І я думала пра тое, ўсё ж такі, навошта ён усё гэта робіць. Наконт папы я яшчэ падумала, што апошнім часам было шмат навінаў, якія тычыліся папы рымскага, і, магчыма, каб усе гэтыя навіны, вось тое, што Лукашенко сустрэўся, так, гэтая сустрэча неяк праіндексавалася, так, у інтэрнэце, каб шмат людзей звярнулі на яе ўвагу. Магчыма, вось ён таксама пра гэта загаварыў, так, калі яму нехта гэта падказаў, сам бы ён наўрад ці да такога дадумаўся. Але калі так, што тады, які вось месседж ён хацеў прабіць? Цікава, да? І я звярнула ўвагу, і мне вось гэты момант сапраўды цікавы, што трэба аб'яднаць усе канфесіі ў адзіны нейкі цэнтр. І паралельна ён яшчэ кажа пра тое, што вось у яго такая крыўда моцная, што яго на нейкія святы клічуць толькі вось праваслаўныя, а все астатнія там у сваі храмы не клічуць, так? Навошта гэты цэнтр Лукашэнку? Магчыма, ён баіцца і хвалюецца праз тое, што вось на праваслаўную царкву, неяк дамаўляцца з праваслаўнай царквой, ён ужо можа, так, неяк, у яго ёсць там свае людзі, а з іншымі не, і ён хоча неяк так узмацніць сваю вось такую моц, сілу, такую, каб усе канфесіі, ўсё у нас было палітызаванае. Ну, тут складана сказаць, ну, па-першае, там і не зразумела, што Лукашенко сказаў, таму што нават розныя СМІ яны інтэрпрэтавалі па-рознаму, што трэба стварыць там цэнтр, што трэба кожнай канфесіі свой новы цэнтр стварыць, што трэба стварыць цэнтры навучання сваіх святароў для кожнай канфесіі. Як бы тут як бы не ўсе зразумелі, да? Ён так неяк не вельмі так яскрава выказаўся, і ну, як бы людзі не зразумелі, што там было. Ну вот, дарэчы, ведаеце, яго ж памятаеце, было ў 2020 годзе, у 2021 годзе, у пачатку года, ён акунаўся ў сябе там дома недзе у купель, у басейнчык такі, і там у цэнтр усіх рэлігій, там віселі іўдэйскі, зорка Давіда, так, там і ісламскі, і крыжыкі віселі, такі ў яго вось цэнтр усіх рэлігій, і ён потым са сабакам Умкам сваім піў ваду святую, асвечаную. Да, і ну, у яго які ёсць, як бы уяўленне пра рэлігію нейкі своеасаблівыя, да? У яго, безумоўна, ёсць нейкая свая рэлігійная вера, хутчэй за ўсё гэтая вера звязана з тым, якую ён сам ролю выконвае ў гэтым свеце. Ён вот сябе ўяўляе нейкай асаблівай асобай, месіянскай такого характару, так? Пры гэтым цэрквы ён разглядае абсалютна не ў кантэксце веры, не ў кантэксце нейкіх вышэйшых сілаў, да, што там ёсць вот Бог, што праз гэтую царкву можна неяк там з Богам дамовіцца. Не, ён абсалютна, вот калі вы паглядзіце, ён даже перахрысціцца ў той царкве не можа, яму замінае штосьці, ён не можа проста, гэта прасцейшая рэч, якую там нават атэісты хрысцяцца, так, калі трэба ўмець гэта рабіць, і вот ён не можа перахрысціцца ў царкве, я ніколі не кажа пра духоўнае у царкве. Ён заўсёды кажа пра палітыку, ён заўсёды кажа пра сябе, ён заўсёды кажа пра нейкі там патрыятызм і гэтак далей. Ён пагражае там ворагам нейкім бачным і нябачным. Вось, ён абсалютна чалавек у гэтым плане
для яго вось тых, хто сядзеў перад ім, гэтай 8 чалавек прадстаўнікоў канфесіі, гэта чыноўнікі, такі вот ведомства, да, вот у нас ёсць міністэрства гаспадаркі сельскай, у нас ёсць міністэрства абароны, у нас ёсць міністэрства яшчэ чагосьці, вот так і ў рэлігійнай сферы. У нас ёсць міністэрства праваслаўя, міністэрства па юдэях, там па католіках, вот яны як бы як селектарную нараду мы праводзім, і ім выдаюцца каштоўныя парады про тое, што яны павінны зрабіць, а калі там імі незадаволены, ім там прилятае некая крытыка. Дык так, ён нават учора ён заявіў, так, вось цитата: «Мы вместе, власть и представители всех конфессий, вывели общую формулу: уважение, понимание, согласие». Так? Да. И наш народ привык жить именно так и даже не представляет себе жизни по-другому. Я думаю, что он просто правду сказал. Да, ну у него ж няма там, ён же ніколі не паважае прадстаўнікоў канфесіі. Ён іх не разумее і разумець не хоча. І ўжо не кажучы, што ён з імі пагаджаецца. Не, гэта формула, якая да яго дзейнічае. Ось, это ён цэнтр, ён вот у гэтай рэлігійнай сістэме, ён цэнтральны элемент. Вось. І то, як да яго ставяцца гэтыя прадстаўнікі канфесіі, это і як бы вызначае іх нейкае месца і тое, наколькі ім добра ці дрэнна жывецца. Вось. І пры гэтым Лукашенко не хоча ведаць, як ім там жывецца. Вось. І на мой погляд, гэта ўсё, ну, многія дыктатуры праходзілі праз гэта. Это просто называецца словом контроль. І все. Лукашенко хоча кантраляваць церквы, таму што ён ведае, і ён бачыў у 2020 годзе, што вернікі і церквы не знаходзяцца пад ягоным кантролем. Яны таксама могуць сказаць не. Яны таксама могуць сказаць: мы падтрымліваем дэмакратычнае развіццё Беларусі, мы супраць гвалту. Яны таксама могуць выйсці, сябе пазначыць як вернікаў і сказаць: мы таму, што мы хрысціяне, таму, што мы вернікі, мы не падтрымліваем Лукашенко, мы не падтрымліваем несправядлівасць і беззаконне. Вось. І, безумоўна, ён хоча вярнуць гэты кантроль. Але ён таксама разумее, я ўпэўнена, менавіта таму гэта масава, вось гэтай праверкі тэлефонаў у святароў, у пастыраў, так? Таму што, можа, ён там нічога і не гаворыць вось так адкрыта публічна. Так мы залезем да іх у тэлефоны, праверым, з кім яны перапісваюцца, каму што пішуць, залезем да іх у душу, каб паглядзець, што іх там. Вось, дзе ў іх там хаваецца вось гэтая нязгода, якую яны, можа, не праяўляюць. І на 15 сутак, на 10 сутак. Вот. Толькі за минулый год, за 2024 год, 5 каталіцкіх святароў былі вот, при праверцы тэлефонаў і там соцсетак за экстрэмізм пасаджаны на суткі. Хтосьці атрымаў штрафы, хтосьці камусьці давялося пасядзець. Вот. 5 святароў. Ну, это нормально? Не, гэта не нормально. І, ну і што, ён сядзіць, ён што, не ведае пра гэта? Ён пра гэта ведае. І пасля Лукашенко кажа, што яму вось так неяк неутульна, вось, дарэчы, такое слово было, да, прогучала, неутульна праз тое, што яго не клічуць на святы у розныя іншыя церквы, так што ў яго, але ж ён баіцца, так, страт такого контакту, што ён не можа, не умее размаўляць, мне здаецца. Ён, то бок, гэта ж рэлігія, гэта ж вось для яго, напэўна, да, вось як ён, як святыя людзі амаль, так, як з імі размаўляць, так, як можна з імі размаўляць з пасродкам гвалта, такога вось яўнага, як, ну, ён ідзе ў дачыненне да ўсіх астатніх. Вось ён усё роўна яго робіць, але ён баіцца страціць, так, вось гэтых людзей, якія ходзяць у церквы розных канфесій. Ну, трэба сказаць, што на сённяшні дзень менавіта рэлігійная супольнасць у Беларусі, гэта людзі, якія ходзяць у царкву, якія належаць да нейкіх супольнасцяў, нейкіх рэлігійных арганізацый, гэта галоўная, самая масавая грамадзянская такая актыўнасць, якая ёсць, самая масавая, якая у Беларусі можа быць, так? Знішчаны ўсе няўрадавыя арганізацыі. Там тыя няўрадавыя арганізацыі, якія ўрадавыя няўрадавыя арганізацыі, там усё адбываецца праз ціск, праз вось гэта прымусовы удзел, так, прымусова добраахвотны, тое, што называецца, там людзей зганяюць туды. Таму яны не могуць быць такой праявай грамадзянскай
хрысціянскай супольнасці, але цэрквы адзіныя, хто застаўся на гэтым поле, знішчана ўсё. Цэрквы засталіся. Безумоўна, Лукашенко не можа і цэрквы знішчыць. Калі б ён мог, паверце, ён бы знішчыў і цэрквы. Просто не можа. У яго няма ресурса такога. Яму трэба зараз хаця б запугаць, заціснуць іх так, каб яны не вылазілі, і каб і голас не быў чутны, каб яны самі закусілі языкі сабе, і ён з гэтым як бы трошки спраўляецца. Але далей, чым за язык, ён улезці не можа. У душы людзей ён улезці не можа. Хаця яны спрабуюць. Вот, разумееце, што такое тэлефон святара праверыць? Святарам пишут люди со своими проблемами, вельми деликатными проблемами, делятся некими речами, такими, які не для публики. Есть такое понятие, как таямница споведи. Споведи, я только хотела сказать. Ну, угу. Это вельми такие деликатные речи, гэта приватность, она повинна обороняться. Тым не менш, залазяць у гэтыя тэлефоны, набираюць кампрамат на людзей. Святары не могуць больш карыстацца з электроннымі сродкамі абмену дадзеных, да, для того, каб з людзьмі размаўляць. Вось, таму што яны заўсёды знаходзяцца пад пагрозай, што пераязджаючы мяжу, у яго правераць тэлефон, просто прыйдуць на набажэнства, пасля набажэнства у цябе гэты тэлефон правераць, канфіскуюць, выкачаюць там все гэтыя чаты. Таму я скажу так, Лукашенко не боится Бога. Не боится Бога. Калі б ён баяўся Бога, гэта зусім было б іншая гісторыя. Ён абсалютна робіць наўмысна нейкія такія жахлівыя рэчы. І вот гэтая мана, і такая, ён ж сам ведае, што маніць. Так, вот гэтая мана, гэта адзнака таго, што ён не боится. Дарэчы, і мне вось цікава на гэты конт, так, наступнае маё пытанне задаць. Але ён ведае, што ён маніць, але, магчыма, ён усё ж такі упэўнены у тым, свята упэўненым у тым, што ён гэта робіць для Беларусі, якую ён любіць, для беларусаў, якіх ён таксама неяк па-свойму, мабыць, любіць. Ён кажа, так, мы провели выборы так, как нигде. Я об этом мечтала, и это случилось. Удивило всех, кто приехал наблюдать за этими выборами, бла-бла-бла, это мы все разумеем. Далее цитата. «Выборы – это свидетельство того, что мы сделали выводы из своих ошибок, которые допускали в нашем обществе и я, и власть, и вы в том числе. Мы хорошую работу над ошибками провели». То бок, магчыма, весь гэты гвалт, усё, што адбываецца так уже столькі гадоў пасля выбараў, і да гэтага таксама, ладно, ён успрымае як вось некае такое выратаванне краіны, вось тое, што паўсюль ёй гаворыць вось такая рыторыка. Да, это вот скажем, то, что кажут, там, б'е, значит, любить, да? Вот, гэта адтуль жа рыторыка, з той жа логікі адбываецца, як бы, ці можам мы называць любоўю, вось гэта вось, да, там, калі любімую не аддаюць, калі да батарэі прымацоўваюць там наручнікамі, нейкімі не даюць выйсці, куды яна хоча, магчыма, для кагосьці гэта любоў такая вычварэнская, так, ён можа любіць Беларусь, любіць беларусаў вось такой вычварэнскай любоўю, заснаванай на страху, на маніпуляцыях, на ўціску, на гвалце. Вось, але я адмаўляюся асацыяваць слова любоў, таму што ёсць Божая любоў, так, ёсць любоў, это тое, з чаго пачынаецца наше жыццё, это тое, на чым грунтуецца наше жыццё. Я адмаўляюся ужываць слова любоў вот у гэтым кантэксце. Не бывае такой любві, якая заснаваная вось на гэтых рэчах. Любоў і гвалт, яны разам не жывуць. Любоў гэта свабода, любоў гэта давер, любоў гэта ўзаемнасць, вось, а ўсё астатняе гэта, канешне, і павага і гэтак далей. Мне здаецца, што трэба вяртаць любові гэтыя адзнакі, а вот это ўсё называць нейкімі іншымі. Садамаза, не ведаю, што гэта. Там, якія-то іншыя, не будзем ужо гэтую сферу ісці, так, гэта нешта такое вельмі далёка ад любові, нават супрацьлеглае ёй. Дзякуй вялікі, у нас ужо амаль не засталося часу, мы сёння размаўлялі і пра любоў, і пра кансалідацыю беларусаў, згадалі
все добрае, што паміж намі было, і я думаю, што застаецца, давайце гэта ўсё падтрымліваць. Я не магу напрыканцы эфіра не сказаць дзякуй усім, хто пісаў каментары сёння пад нашай размовы, так, розныя былі меркаванні. І яшчэ я павінна сказаць, бо вельмі цяжка чытаць такія каментары ў прамым эфіры. Спадар Кузя піша: нейкія такія гаворкі пра ўсё гэта, так, пустыя. Хачу памерці, бо няма сэнсу ў існаванні. Я бы хацела падтрымаць гэтага чалавека, які напісаў такі каментар. Калі ласка, трымайцеся, калі ласка, будьце моцнымі. Калі вам вельмі цяжка, кепска, дрэнна, напішыце ў каментарах і ці напішыце нам на пошту, як з вами можна звязацца. Я падкажу вам псіхолага, магчыма, змагу нечым яшчэ дапамагчы. Жывіце, калі ласка. Будзем разам. Я нагадаю, што сёння для вас працавала Марыя Вайтовіч, і мы размаўлялі з тэалагіняй, эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і праваабароны Наталі Васілевіч. Дзякуй вялікі, спадарня Наталя. Вам дзякуй, было б вельмі прыемна сённяшні эфір быць з вами. Дзякуй.